Вітаю ўсіх, хто нас глядзіць на YouTube-канале Еўрарадыё і на стрымінгавай платформе «Беларусь Тумораў». Мяне завуць Маша Калеснікава. Мой сённяшні госць – эканаміст, кіраўнік праекту «Кошту Рада» Уладзімир Кавалкін. Вітаю, Уладзімир. Пачнем, відаць, з самай апошняй навіны, якая вось толькі прыйшла. Гэта тое, што Літва часова дазволіла праезд аўтамабіляў на беларускіх нумарах. Я так разумею, што гэта у нейкім сэнсе такі крок насустрач беларусам менавіта, бо мяжа з Польшай закрыта і ўсё ж людзям трэба неяк выязджаць. Хутчэй за ўсё так. І, уласна кажучы, пра саму мяжу, якую сёння ўвечары, уночы дакладней, так, закрыла Польша, і вось гэтыя ўсе фота з гэтымі барыкадамі на мяжы, так, ужо разляцеліся па інтэрнэце. Пакуль невядома, наколькі будзе закрытая мяжа, так, аднак давайте паразмаўляем пра тое, наколькі ўвогуле важныя вось гэтыя ўсе кантакты памежныя з Польшай, так, чыгуначны пераход, грузавы пераход, я маю на ўвазе грузавікі, праз які ездзяць, так, што там з таварапатокам і з транзітнымі тарыфамі? Перш за ўсё, калі казаць пра чыгунку, то гэта даволі вялікая частка таварапатоку. Мне падаецца, калі не памыляюся, каля 30% экспарта лагістычных паслуг гэта беларуская чыгунка, для Беларусі звычайна, не для свету. Вось, гэта першае. І другое, гэта самы такі танны спосаб дастаўляць тавары з усходу на захад і захада на ўсход. Апроч таго, беларусы яшчэ шмат зараблялі праз змену вось гэтай каліі, бо ў Еўропе калія троху вужэйшая, вось беларуская калія, яна засталася пасля расійскай імперыі, яна троху шырэйшая, і вось на гэтым усім беларуская чыгунка яна добра зарабляла. Вось, калі паглядзець на беларускую чыгунку як на прадпрыемства, то гэта моцны удар. Ён вельмі моцны яшчэ і таму, што ў беларускай чыгункі ёсць фінансавыя праблемы. Падаецца, месяц таму была навіна, што беларуская чыгунка аб'явіла дэфолт па аблігацыях, то бок яны не могуць выплаціць свае даўгі. А тут яшчэ гэта. То бок, чыгунку будзе патрэбна неяк ратаваць беларускую. Вось, калі казаць з пункту гледжання міжнароднага гандлю, то гэтавы шлях праз Беларусь на Польшу гэта каля 90% гандлю Кітай еўразвяз вось гэтым шоўкавым шляхам. То бок гэта вялікая доля 90%. Вось, але калі казаць пра гандаль паміж еўразвязам і Кітаем, то увесь гэты шоўкавы шлях гэта 2-3% ўсяго гандлю. То бок, з пункту гледжання развіцця вось гэтага шляху шоўкавага шляху, гэта моцны удар. Калі казаць пра цалкам гандаль Кітай еўразвяз, гэта мізер. То бок, гэта пераарыентуецца вельмі хутка на марскія перавозкі, і еўразвяз не пацерпіць. То бок, перш за ўсё пацерпіць беларуская чыгунка. Другое, хто пацерпіць, гэта рэжым Лукашэнкі. Чаму? Таму што ён перад партнёрамі, перад кітайскімі партнёрамі будзе мець такі, ведаеце, вобраз чалавека, які не можа забяспечыць свае абяцанні. То бок, ён абяцаў, што будзе транзіт, але забяспечыць не можа. І Кітай ўсё адно праз якія прычыны. То бок, ты там кіруеш, ты павінен неяк дамаўляцца з суседзямі. Калі ты не дамовіўся з суседзямі, ты не добры кіраўнік. Вось. І страты такія іміджавыя для рэжыму Лукашэнкі, яны даволі моцныя. Ось. І страты для краіны таксама моцныя, бо адно з такіх пазіцыянаванняў Беларусі гэта шлях вось паміж усходам і захадам, надзейны, праз які можна весці гандаль. То бок, вось гэты вобраз, гэты імідж, ён губляецца для Беларусі і для Лукашэнкі. Калі казаць пра Польшчу, для польскай чыгункі гэта таксама кепская навіна, але не такая кепская, як для беларускай чыгункі.
звычайна страты будуць, але яны будуць, ну, скажем так, вырашальныя. Вось. Ну і цалкам, калі глядзець на гэту сітуацыю, гэта цалкам сітуацыя палітычная, не эканамічная, то бок больш за ўсіх стратаў будзе на беларускім баку, як кароткатэрміновых вось, праз тое, што больш не можам гандляваць і зарабляць на лагістыцы, так і доўгатэрміновых праз тое, што імідж краіны, імідж рэжыму псуецца, што ён не способны дамовіцца з суседзямі, каб наладзіць працу. То бок вы не выключаеце, што Кітай цяпер можа проста перанакіраваць свае таварапатокі праз альтэрнатыўныя маршруты і больш не будзе мець стасункаў пасля гэтай гісторыі з Беларуссю, ну вось менавіта ў гэтай сферы. Кітай працуе вельмі доўгімі тэрмінамі, ён глядзіць стратэгічна. Зразумела, што кароткатэрмінова, тактычна ён перанакіруе праз марскія перавозкі, ніякай праблемы тут не будзе. Але ён, ну, як кажуць, застанецца ў праекце і будзе чакаць, калі гэтыя праблемы знімуцца. Вось, то бок Кітай там рэзка не адрэагуе на ўсё на гэта. Ён проста падмарозіць праекты, як заўсёды робіць. І ўсё. І будзе чакаць змены кан'юнктуры. Як вы лічыце, Сі Цзіньпінь пазваніў Лукашэнку з гэтай нагоды? Ну, калі б пазваніў, мы б ужо ведалі. Ну, але, можа, там быў непрыемная размова, таму нам пра яе не расказалі. Нам бы расказалі пра гэту размову як пра прыемную. Уладзімір, як вы лічыце, калі Польша пайшла на гэты крок, ці папярэдзіла яна Кітай пра тое, што вось ёсць гэты план, і мы яго рэалізуем ужо 100%? Ну, гэтага я не ведаю. У меня інсайдаў у польскім урадзе няма. Што магу сказаць пра Польшу? Ну, Польша ўжо згубіла цярпенне, згубіла вось гэты дыпламатычны, далікатны спосаб размаўляць з Лукашэнкам. Доўга цярпелі, доўга спрабавалі працаваць з імі як з людзьмі цывілізаванымі, зразумелі, што ну, калі ты маеш стасункі з чалавекам, які бярэ закладнікаў і імі гандлюе, то ну, і з ім трэба працаваць, як не ведаю, там, як з кіраўніком племені афрыканцаў, ось, які мае такі паводзіны. То бок з ім дыпламатычна працаваць цяжка, з ім трэба працаваць праз сілу. То бок рабіць такія крокі, якія будуць адчувальны для Лукашэнку, каб ён рабіў так, як трэба Польшчы. То бок цалкам заўважна, як за апошні там паўгода-год мяняецца стаўленне польскага ўрада, ось, і польскай дзяржавы да стасункаў з Лукашэнкам. Пры гэтым у тым ліку частка беларускіх дымсілаў ўсё ж заклікаюць еўрапейцаў, у тым ліку і палякаў перагледзець сваё стаўленне да Беларусі, але я так разумею, што ўсё ж суседзяў вось гэтыя ўсе заклікі мала хвалююць. Зразумела, таму што для любой краіны 90% гэта ўнутраныя праблемы. І там польскія партыі, яны выбіраюцца палякамі, а не беларусамі і не беларускімі дымсіламі. Все, што беларускія дымсілы могуць рабіць, яны могуць прасіць. І прасіць, ну, дзесьці ў тым калідоры, у якім могуць там вагацца палітычныя сілы ў Польшчы. Калі яны просяць пра тое, што вельмі непапулярна ў польскім грамадстве, то польскія палітыкі, польскія чыноўнікі на сустрэчу не пойдуць. Але тут жа ж яшчэ з'явіўся Трамп і вось гэтае сяброўства з Лукашэнкам, а Польша заяўляе, што яе галоўны стратэгічны партнёр гэта Злучаныя Штаты. І вось тут, ну, так вось пытаннічка такое. Ну, па-першае, там няма ніякага сяброўства. То бок, той, хто разумее амерыканскую культуру смолтока і вядзення перамоў, яны разумеюць, што гэта не пра сяброўства, гэта проста пра тое, каб стварыць атмасферу, у якой можна заключыць пагадненне нейкае. У Трампа няма, я ўпэўнена на 100%, ніякіх пачуццяў ані да Пуціна, ані да Лукашэнкі, ані да якога-кольвек там лідара у свеце. Яго цікавяць яго інтарэсы, вось, і тое, што ён каго заўгодна называе сябрам, паважаным чалавекам і гэтак далей. Гэта проста сродак перамоваў. То бок ён робіць кампліменты, каб трохі, як кажуць, растапіць лёд, ну і прасцей было пагадненне заключыць.
Ніякога там сяброўства няма і не будзе ніколі. Так, Уладзімір, мы крыху пазней вернемся яшчэ ў гэтыя адносіны беларуска-амерыканскія. Давайте яшчэ ўсё ж пра закрыццё мяжы. Разглядаем такі самы добры сцэнар для Беларусі, то бок заканчваюцца вучэнні, падчас іх нічога не здараецца, не ляцяць дроны на Польшчу з нашага боку, так, там брузгі не атакуюць мігранты. Дарэчы, сёння ўжо польскі бок заявіў, што паменшыла колькасць мігрантаў на межах, так, і 17 числа адкрываюць мяжу. Вось гэты прастой у 5 дзён у колькі абыдзецца беларускай эканоміцы? Ну, невялікія такія лагістычныя страты, адсоткі процентаў гадавой выручкі, нешта такое. Бок нават не адчуем. Беларусы нават не адчуюць. Ну, тут трохі будуць лагістычныя перабоі, якія наладзяцца цягам 2 тыдняў. Ага, а тут вось ўсё ж нешта адбываецца, і палякі закрываюць мяжу на бестэрміновы час, так? Вось, і тады што беларусы будуць пазбаўлены нейкіх прадуктаў звыклых, якіх я прывыклі, напрыклад, набываць замежных, я маю на ўвазе, так? Што будзе з імпартам, з экспартам? Імпарт падаражэе на 20-30%, ён не знікне, ён проста будзе дарагі, бо дарагая лагістыка будзе. То бок праз Літву там ужо трэба будзе завозіць? Праз Літву, Латвію, стаяць у чэргах. Калі яны не закрыюць межы таксама? Так, калі яны не закроюць межы таксама. Нават калі закроюць, мо не закроюць там з Расіі, неяк праз, не ведаю, Піцер павязуць нешта. Ну, то бок гэта будзе пытанне лагістычнага пляча, а лагістычнае плячо гэта, ну, проста пытанне грошаў. То бок гэта інфляцыя, гэта падаражэнне імпарту, магчыма знікненне нейкіх тавараў, якія, ну, не надта карысталіся попытам, але былі праз тое, што, ну, ўсё ж такі лагістыка каштавала недорага. Ось. Што яшчэ адбудзецца? Ну, закончыцца ўвесь вось гэты прыватны гандаль на мяжы, то бок усе, хто там, я не ведаю, жыў у Брэсце, зарабляў, туды-сюды ганяе папіросы, водачку, ўсё такое. Бок гэта ўсё яшчэ дагэтуль існуе, потому што я, напрыклад, вось нешта адарвалася ад такой рэчаіснасці. Гэта існуе заўсёды, калі існуе мяжа. Гэта толькі пытанне маштабаў. Калі там мяжа добра адкрытая, ну, кожны покупае сабе гэты месцы. Так, бензавоз пасад запраўляе. Ну, і месцы ў чарзе. Так. Купляе там гарэлку, цыгареты, што яшчэ трэба, едзе туды, адтуль закупае назад. Людзі заўсёды будуюць там нават дамы праз мяжу. Ну, хто жыве побач з мяжой, тыя ўсе ведаюць, як гэтым карыстацца. Калі мяжа становіцца складанай, ну, складаней становіцца гандаль. З'яўляюцца там іншыя спробы, напрыклад, дроны з'яўляюцца. Не тыя дроны, якія шахеды, а дроны, якія папіросы возяць. Напрыклад, вось, зрабіць дроны, які будзе перавозіць папіросы, гэта ўвогуле не складана. Ось, водку складана, яна важыць шмат, а папіросы яны лёгкія, напрыклад. То бок, нейкія там з аднаго боку айфоны перакінуць, з іншага боку перакінуць папіросы, там нейкі такі бізнес наладзіць, гэта не вельмі складана, насамрэч. Вось. Ну, калі мяжа цалкам закрытая, то застанецца толькі вось нейкі гандаль такі вось праз дроны, цалкам крымінальны. Ён хутчэй за ўсё застанецца, там нешта будуць, не ведаю, па рэчкі адпраўляць. Мо з'явяцца, ведаеце, як у украінцаў ёсць гэтыя беспілотныя караблі, якія падрываюць расійскія караблі. Ну, з'явяцца такія беларускія караблі, якія возяць там гарэлку, цыгареты по бузе, ведаеце, пускаюць, яны там ідуць да Віслы, дзесьці тут у Варшаве ўсплываюць. Ось, і гандлююць. Мо нешта такое з'явіцца. То бок, калі ёсць мяжа, калі ёсць розніца ў цэнах, то заўсёды знайдуцца людзі, якія змогуць гэта выкарыстаць. Але гэта будзе цяжка. Што яшчэ адбудзецца? Ну, беларуская лагістыка, звычайна, яна ўжо падзагнулася, яна загнецца вельмі моцна. То есть все тыя людзі, якія працуюць у лагістыцы, яны будуць мець фінансавыя праблемы з заробкамі, частка з іх згубіць сваю працу. Проста праз закрытую мяжу, проста праз тое, што яны працаваць не могуць.
Вось. Ну і калі казаць пра беларускі экспорт у еўразвяз, то гэта таксама страты, бо 70-80% беларускага экспарта ідзе па сухапутнай граніцы. Гэта зразумела, у Беларусі няма мораў. Вось мы не можам адправіць які-небудзь карабель там з нашымі таварамі. На плаце цяпер вось як гарэлку ці цыгарэты. Плот і па бузе. Вось. То бок, калі нешта вазіць, то зноўку гэта будзе трэба вазіць ужо праз расійскія парты. Бліжэйшы гэта Піцер. Не ведаю, што там будзе з Рыгай, з Клайпедай. Напэўна, нічога добрага не будзе. Ну, хутчэй за ўсё, расійскія парты, якія і так зараз вельмі моцна нагружаныя. Ну, то бок, гэта будзе даволі моцны шок на бліжэйшы год дакладна. Вось, калі гэта доўгатэрміновае зачыненне. Шок па цэнах, шок па пастаўках, шок па лагістыцы, шок па вось гэтых ланцужках пастаўкі тавараў. То бок, бо беларускія прадпрыемствы таксама мусяць мець нейкі гандаль, нешта закупаць у еўразвязе, тое, што не пад санкцыямі, каб працаваць. То бок гэта адаб'ецца і на прамысловасці. Дзе дакладна не ведаю. Гэта ведаюць на месцах. Той, хто закупае нешта там у еўразвязе. Вось так будзе выглядаць сітуацыя. Здаецца, вось Польша анансавала блакаду мяжы там за 10 дзён да таго, як гэта здарылася. Ці маглі беларускія ўлады нейкім чынам вось падрыхтавацца да гэтага і як вы лічыце? Не маглі, мала часу. І хутчэй за ўсё эфектыўна эфектыўна абысці гэта і не змогуць. То бок гэта будзе пытанне грошаў, а пытанне грошаў, ну, гэта заўсёды далей пытанне эфектыўнасці, прамысловасці і так далей. Калі вы раней маглі зарабіць, не ведаю, рэнтабельнасць 10-20% на чымсьці, а зараз вам трэба за гэтае лагістычнае плячо яшчэ даплачваць, то вы атрымліваеце стратную вытворчасць. Вось. І з гэтым цяжка мірыцца. Тут не паедзеш, там маеш даўгі, там маеш страты, то бок гэта будзе цяжкі удар. Ну і Польша разумее пра гэта. Хутчэй за ўсё палякі давяць на рэжым Лукашэнкі, яны зразумелі, што з Лукашэнкам трэба размаўляць вось такім чынам. Хутчэй за ўсё там у пакеце пытання пачобута, пытання гэтага манаха польскага, якога там узялі, як кажуць, па беспредзелу. Ось, абвінавацілі там у нейкай выведцы. Таксама там шмат пытанняў звязаных з польскімі клубамі, асяродкамі і гэтак далей, стаіць востра, польскімі школамі, польскімі навучальнымі курсамі, моўнымі курсамі і гэтак далей. І цалкам са станам палякаў у Беларусі. А палякаў у Беларусі шмат, насамрэч. Нават абеларушаных палякаў шмат, і яны ўсё адно там маюць нейкія стасункі ў сваіх колах, яны там маюць свае кружкі нейкія, яны ходзяць да касцёла і гэтак далей. Ну, і зразумела, што вось такая палітыка Лукашэнкі, яна на іх адбіваецца. Гэта таксама пытанне вось гэтых помнікаў, гэта пытанне пахаваных людзей, могілкаў, якія лукашысты руйнавалі. Вось. Гэта вельмі, дарэчы, гэта вельмі цяжкае пытанне, і вельмі добра, што польскія палітыкі яго яшчэ не ўзнімаюць. Вось. Гэта якое? Пытанне пра руйнаванне польскіх помнікаў і польскіх магіл. Бо гэта пытанне, калі казаць пра час зараз, яно можа, вельмі так усхваляваць польскае грамадства, якое напружанае праз вось гэта пытанне украінскае, валынскае. Яно вельмі пасуе адно да другога. Там маем праблемы з пахаваннем людзей, а тут людзі пахаваныя, іх зневажаюць, іх могілкі руйнуюць і гэтак далей. Гэта вельмі адчувальнае пытанне, асабліва зараз для палякаў. Ну так, і асабліва з прыходам да ўлады Карля Наўроцкага. Так. Вось. І вельмі добра, што польскія палітыкі гэта пытанне не ўздымаюць, бо калі яны пачнуць уздымаць, мы станем вельмі побач з украінцамі, вось у гэтым антыукраінскім гістэрыі шытсторме, так, з'явяцца яшчэ і беларусы, якія руйнуюць вось гэтыя магілы. Гэта вельмі кепска адаб'ецца на стасунках паміж краінамі і паміж людзьмі.
Ну так, як сказаў кіраўнік МЗСу, польская мярка ще прыбрала. Так, чаша перепоўненая, не ведаю, як это сказаць па-беларуску, бо ёсць такія меркаванні, маўляў, ўсё ж там Лукашенко у ручным рэжыме кіруецца з Масквы, там вучэнні захад, яны таксама сумесныя беларуска-расійскія, так, а вось мяжу вось гэтую маленькую частачку з Расіі не закрываюць, а вось з Беларуссю блакуюць. Так, бо Расія пакуль што Расія таксама, яна там вельмі несяброўскія рэчы робіць адносна палякаў, але гэта не з'яўляецца аж такім, ведаеце, сістэмна дзяржаўным падыходам, як гэта робіць Лукашенко. Вось. Гэта па-першае, а па-другое, хутчэй за ўсё польскія ўлады вось маюць гэты ліст. Магчыма, нешта з таго, што я назваў, няма ў гэтым лісце, магчыма, там нешта яшчэ дадатковае ёсць, але хутчэй за ўсё яны вельмі добра зразумелі вось гэтыя правілы гульні з Лукашэнкам, што Лукашенко робіць, ён бярэ закладнікаў і імі гандлюе. Палякі робяць тое самае, але без людзей яны робяць тое самае з эканомікай. Стандартная формула: зрабі кепска, гандлюй, каб зрабіць так, як было. Мяняем адно на іншае. То бок вы не выключаеце, што мяжа можа адкрыцца толькі тады, калі выйдзе пачобут? Напрыклад, і так. Мы не ведаем, што там на стале, што там у спісе на лісце, але вось падаецца, учора польскі міністр унутраных спраў заявіў, што мяжа будзе зачыненая не толькі на час вучэнняў, а столькі, колькі трэба. Так. Вось, а колькі трэба... Калі мы палічым патрэбным, так. Тады і адкрыем. Так, а калі яны палічуць патрэбна, хутчэй за ўсё гэты спіс, ён ляжыць у беларускім МЗСе. Што яны мусяць зрабіць, каб нешта змянілася. Вось нават цытата: калі ўрад будзе на 100% упэўнены, што сітуацыя не ўяўляе пагрозы для Польшчы і польскіх грамадзян. Так, а гэта вельмі шырокае паняцце. Так сабе, канешне, пакуль гісторыя, і ўсё ж на беларусаў і на інтарэсы беларускага народу яна таксама моцна паўплывае, таму што беларусам хочацца выехаць, хочацца да дзяцей, да ўнукаў, хочацца на морачка цёплае, на цеплы пяскі. Так, зразумела, з'яўляемся мы ўсе беларусы і тут, у эміграцыі, і там у Беларусі мы з'яўляемся закладнікамі гэтага рэжыму і церпім праз гэты рэжым. Уладзімір Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекта «Кошт урада», госць нашага жывога эфіру. Задавайце пытанні. Пяройдзем вось уласна зноў да амерыкана-беларускіх адносінаў. Выпусцілі учора 52 палітвязні, і замест гэтага былі знятыя Злучанымі Штатамі Амерыкі санкцыі супраць авіякампаніі «Белавія». Так, наколькі ўвогуле былі гэтыя санкцыі сур'ёзныя, Уладзімір, так? І ці выратуюць яны цяпер кампанію? Яны былі вельмі сур'ёзныя, вельмі моцныя, яны складаліся з 3 частак. Першая – гэта рынкі збыту. Тут я кажу про тое, што Белавія не можа летаць у краіны Еўразвязу. То бок, цалкам стратэгія Белавіі была праз тое, што Мінск павінен быць такім перасадачным пунктам з сярэдняй Азіі, з Каўказу на Еўразвяз. Вось. І гэтая стратэгія цалкам зламалася. Пра што мы ведаем. Не трэба тут казаць іншым разам. Тут нічога не мяняецца, Белавія не будзе лятаць у краіны Еўразвязу, пакуль дакладна не будзе. Другое – гэта тое, што кажуць сродкі вытворчасці, гэта самалёты, лізінг і гэтак далей. Тут тэхабслугоўвання і ўсё такое. Тут троху лягчэй стане, бо Белавія зможа закупаць запасныя часткі для самалётаў, іх рамантаваць. Гэта добрая навіна і для беларусаў, і для Белавіі. І нават, магчыма, для якіх-небудзь гаманцоў Лукашэнкі. Для беларусаў гэта добра, таму што гэта бяспека. Калі ты ляціш на самалёце, які абслугоўваецца нармальна арыгінальнымі запчасткамі, гэта добра. Хутчэй за ўсё не адбудзецца авіякатастрофа. Вось. Для Белавіі таксама гэта добра. Самалёты будуць у добрым стане, у палётным стане, можна летаць. Таксама гэта можа быць вельмі добра для якіх-небудзь гаманцоў Лукашэнкі, якія
Я на 100% упэўнены, пачнуць гандляваць праз Беларусь у Расію гэтымі запчасткамі. То бок гэта ўсё ж здарыцца. Гэта 100% здарыцца, але мы не ведаем, наколькі моцна гэта здарыцца. Хутчэй за ўсё, там ёсць нейкая дамова, што ні ў якім разе гэтыя запчасткі не павінны трапіць у Расію. І тут будзе вось, ведаеце, барацьба жаднасці і жаданне неяк не сапсаваць тое, што наладзілася. Хутчэй за ўсё будуць неяк гандляваць, але будуць старацца рабіць гэта настолькі на чорную, каб ніхто нічога не разумеў. Ну, ўжо за гэты час, за гэтыя 5 гадоў ўжо ж навучыліся. Так, навучыліся, але тут будзе вельмі цяжка, разумееце, Злучаныя Штаты, яны ведаюць, колькі самалётаў у Беларусі, яны ведаюць, што гэтым самалётам трэба. Калі ты замовіш, не ведаю, там замест 10 запчастак 30 запчастак, паўстане пытанне, а навошта вам 30? У вас самалётаў 10, і вам раз на год трэба 10 запчастак. Куды 20 яшчэ? І вось на гэта пытанне трэба будзе шукаць адказ. Калі знойдуць, тады пагандлююць. Калі не знойдуць, хутчэй за ўсё гандляваць не атрымаецца. Владзімір, вось зняцце гэтых санкцый адносна Белавіі, гэта ўсё ж палітычнае ці эканамічнае больш рашэнне? І наколькі ўвогуле на дабрабыт беларусаў, напрыклад, паўплывае? Апроч таго, што самалёты будуць у большай бяспецы ў плане запчастак. 100% палітычнае, таму што гэта звычайны гандаль, людзі на запчасткі. Вось, гэта не эканамічная гісторыя цалкам. Вось, запчасткі там да Боінга ці іншых нейкіх вырабаў, якія можа рабіць толькі ЗША, ты іх нідзе больш не купіш, то бок гэта 100% палітычнае рашэнне. Вось у Трампа гэта прасочваецца. Ён хоча выглядаць міратворцам, ён хоча выглядаць чалавекам, які... Ён, дарэчы, пра гэта заяўляў, які не распачынае войны, а скончвае войны. І ён хоча выглядаць такім вельмі гуманным чалавекам, які клапаціцца пра людзей. І гэта цалкам укладаецца ў гэтую стратэгію. То бок, чаму не даць гэтыя запчасткі, калі гэта палепшыць стан самалётаў і палепшыць бяспеку з аднаго боку, а з іншага боку людзі выйдуць на свабоду. То бок гэта цалкам укладаецца ў разуменне Трампам яго місіі як прэзідэнта. Вось, і гэта цалкам зразумела. І гэта насамрэч добра, што санкцыі ўвадзіліся, каб змяніць паводзіны Лукашэнкі. І мы бачым, як санкцыі... Дарэчы, усе кажуць, санкцыі не працуюць. Вось як яны працуюць. Ты ўводзіш санкцыі дзеля чаго? Дзеля таго, каб потым гэтыя санкцыі адмяняць на змены паводзінаў той асобы, на якую ты наклаў санкцыі. Санкцыі яны патрэбны не самі па сабе. Яны патрэбны як нейкі інструмент для перамоваў. Вось, так што санкцыі працуюць, і мы бачым, як яны працуюць. Тут яшчэ одно пытанне, яшчэ іншыя тэзы пра тое, што Лукашенко можа набраць яшчэ палітычных закладнікаў, яны могуць сесці. Так, гэта так. І тут трэба разумець, што ёсць тактычныя дзеянні, ёсць стратэгічныя дзеянні. Калі казаць пра тактычныя дзеянні, то гэта пагадненне, яно цалкам гуманітарнае, слушнае, зразумелае. Людзі выходзяць, адныя людзі выходзяць, іншыя людзі ў бяспецы. Белавія не летае ў Европу, але летае, напрыклад, у Расію, Азербайджан і так далей, але праблема цалкам з рэпрэсіямі, яна не вырашаная. І мне падаецца, вось гэта такое вялікае упушчэнне дымсела ў Беларусі праз тое, што ўся гэтая сварка пра санкцыі яна шла вось толькі ў тактычным заўсёды кантэксце, ведаеце, то бок адмяніць нейкія санкцыі, людзей выпусціць. Яна ніколі не шла ў стратэгічным кантэксце. Праз тое, чтобы каб санкцыі, абмяняць санкцыі на змены паводзіну. То есть не толькі, чтобы людзі не выхадзілі, а каб цалкам не садзілі новых людзей. Вось. І гэта тое, што называецца сляпое пятно, пра якое амаль што ніхто не размаўляў. То бок была гэтая тэза, што навошта адмяняць санкцыі, калі ён набярэ новых. Але не было тэзы праз тое, што санкцыі трэба адмяняць на змену паводзінаў цалкам, а не вось на
на палітзняволеных. Ну, ось, до речі, на сустрэчы з амерыканцамі, так, ён яшчэ казаў пра вялікую сделку. Так, з Дональдом Трампам. На ваш погляд, што яшчэ могуць зрабіць амерыканцы для Беларусі, каб выйшлі ўсе астатнія 1300 тых самых людзей, таму што іх вельмі шмат? Яны будуць паволі здымаць санкцыі. Ну, мы ўжо бачым гэта. А там шмат амерыканскіх санкцый супраць Беларусі, апроч Белавіі, напрыклад? Абсалютна шмат. Там шмат санкцыяў на беларускія прадпрыемствы, на гандаль каліем і гэтак далей. Ну і на людзей, напэўна, нейкіх там яшчэ асоб на з людзей акружэння. І гэтак далей. Так, но там можна здымаць санкцыі вельмі доўга. Дарэчы, вось калі казаць пра Белавію, знялі толькі санкцыі на гэтыя запчасткі. Там яшчэ не знятыя санкцыі, якія залежаць ад еўразвяза, то бок на палёты. Ось. І, напэўна, на фінансавыя аперацыі. Трэба паглядзець дакладней, на фінансавыя аперацыі таксама, хутчэй за ўсё, не знятыя. То бок Белавія зможа чыніць самалёты, зможа летаць там Азербайджан, Расію, Арменію, Грузію, там Турцыю, напрыклад, на нармальных самалётах, не паламаных. Вось. Але зарабляць на гэтым не можа. Там яшчэ на стале шмат чаго можна, чым можна гандляваць. Хутчэй за ўсё, дамова такая, што вось яны крок па кроку будуць рабіць гэтую серыю невялікіх пагадненняў, сделак. Людзі будуць выходзіць, нейкія санкцыі адмяняцца, выходзіць, адмяняцца, выходзіць, адмяняцца, выходзіць, адмяняцца і так далей. Ну, дарэчы, Джон Коул, які быў на гэтых перамовах, ён учора ў размове з журналістамі заявіў, што як бы мы гэта ўсё робім дзеля таго, каб наладзіць адносіны з Беларусю, так, бо ў нас ёсць узаемныя эканамічныя інтарэсы ў тым ліку. З беларускімі эканамічнымі інтарэсамі зразумела, так, а вось якія у амерыканцаў? Усё ж той самы калій, гаворка пра яго, ці не толькі? Ніякіх увогуле. Ну, цалкам Беларусь не існуе з пункту гледжання эканомікі для Злучаных Штатаў. То бок няма нічога ў Беларусі такога, праз што Злучаныя Штаты пацерпяць. Ну, вось увогуле няма нічога. На еўразвяз троху ёсць вось гэтая лагістыка туды-сюды. І гэта эмігранты, то бок ёсць мяжа, і можна з гэтага нешта там спрабаваць рабіць. На Злучаныя Штаты ўвогуле няма. То бок ім нічога не можа быць цікавым у Беларусі? Абсалютна. Ну, абсалютна нічога не цікава. Ну, давайте паразважаем нават там нейкі там бізнесовец, алігарх, амерыканскі. Ну, вось якія яго інтарэсы в Беларусі? МТЗ купіць? МАЗ купіць, БелАЗ купіць. Што ён можа зрабіць у Беларусі? Кремніевую даліну пабудаваць, ПВТ? Навошта Беларусь амерыканцам? Калі ў свеце хапае, апроч Беларусі. Ну, але там вось гэтая канспіралагічная версія пра тое, што вось там з Канадай на зло Канадзе гэта зрабіць, набываць вось у беларусаў больш. Ну, там проста непараўнальны гандаль. То бок Канада для США і Беларусь для США гэта настолькі непараўнальныя, гэта як слон і драбіна. То бок разглядаць Беларусь у кантэксце нейкіх стасункаў з Канадай гэта цалкам немажліва. Ну, гэта такія розныя вагавыя катэгорыі, што Беларусь просто незаўважная. Вось гэта, я не ведаю, вы як чалавек ідзеце па дарозе і не заўважаеце, як мурав'і там дзесьці капошацца ў траве. Ну, то бок, вось з пункту гледжання Злучаных Штатаў беларусы гэта вось тыя мурав'і, ну, у эканамічным сэнсе, якія дзесьці там капошацца ў траве, не ведаю, цягнуць нейкую лічынку сабе ў муравейнік. Непатрыятычна гучыць, Уладзімір. Ну, тут калі кажам пра эканоміку, тут не пра патрыятызм, тут трэба разважаць пра факты. Ну, дарэчы, на ваш погляд, ці ўсё ж націсне Трамп на Еўропу, на еўрапейцаў, каб яны таксама знялі гэтыя самыя санкцыі з Белавія і ўсё ж над Беларусю паляцелі самалёты? Напэўна ж, Лукашенко пра гэта вельмі марыць і спадзяецца на гэта. Лукашенко марыць, спадзяецца, але навошта гэта Трампу? Ну, то бок, у Трампа з Еўропай ёсць свае праблемы, сваё пагадненне, свае перамовы. Зноўку там мова ідзе пра такія грошы, Беларусь там і побач не стаяла. То бок, каб узняць пытанне, каб Трамп упісаўся за Лукашенку
у Еўропе, но я не ведаю, што Лукашенко патрэбен запрапанаваць Трампу. Ну, не ведаю, калі б вось Нобелевскі камітэт сказаў, ну, добра, мы выдадзім табе гэтую Нобелевскую прэмію міра, але толькі калі ты дазволіш лятаць Лукашенку Белаві у Еўропе. Ну, вось у такім разе Трамп бы ўпісаўся, я думаю, так. Ну, гэта супертэарэтычная смешная гісторыя. Ну, у такім выпадку еўрапейскія санкцыі застануцца, і яны будуць і надалей доўгі яшчэ час, паколькі мы не ведаем, калі там скончыцца вайна. Ну, то бок перспектывы вельмі такія. Хутчэй за ўсё так, бо еўрапейскія санкцыі, яны уведзеныя, нават, калі казаць пра Белавію, яны уведзены нават не праз палітычны пераслед беларусаў. Яны уведзеныя праз тое, што Лукашенко скраў еўрапейскі самалёт. І гэта цалкам пытанне бяспекі еўрапейскіх краінаў. Яны гэта бачаць не вось гандаль, нейкі такі эканамічна-палітычны. Яны бачаць здесь тут пытанне бяспекі. І калі Белавія паляціць, калі еўразвяз будзе гатовы пусціць Белавію, еўразвяз павінен быць упэўнены на 100%, што больш аніводзін самалёт не сядзе, ось, не будзе скрадзены у паветранай прасторы Беларусі. Павінны быць выказаны нейкія прабачэнні публічныя за тое, што гэта было зроблена. Павінны быць нейкія кампенсацыі праз тое, што гэта было зроблена. Вось. То бок павінна змяніцца цалкам палітыка Лукашэнкі да еўрапейскіх краінаў. І хутчэй за ўсё тут застрэльшчыкамі будуць Літва і Польшча, яны будуць апошнімі, хто будзе казаць не, бо ў нас ёсць нашы інтарэсы бяспекі. То бок гэта нават не гуманітарнае пытанне, гэта пытанне бяспекі. І гэта найвышэйшае пытанне заўсёды для кожнай дзяржавы. Ось. І тут трэба цалкам рабіць перамены ў палітыцы, у знешняй палітыцы Беларусі. Ось. Ці адбудзецца гэта падчас Лукашэнкі, ці адбудзецца гэта падчас нейкага прыемніка Лукашэнкі, ці адбудзецца гэта падчас дэмакратычных сілаў, якія, напрыклад, прыйдуць у Беларусь. Гэта другое пытанне. Першае пытанне, той, хто мае ўладу ў Беларусі, павінен неяк забяспечыць бяспеку еўрапейскім самалётам. Толькі ў такім разе гэтыя санкцыі будуць адменены. Владимир, і апошняе пытанне, я яго зачытаю з чата, оно крыху, можа, не па сённяшняй нашай тэме, тым не менш. Эканоміка Беларусі пры Лукашэнку наўпрост залежыць ад эканомікі Расіі. Якія перспектывы эканомікі РФ у бліжэйшыя 2 гады? Ну, самі расіяны... Я не эксперт па эканоміцы Расіі, але я гляджу выказванні іх як незалежных экспертаў, эканамістаў, так і праўладных, так званых сіслібаў, сістэмных лібералаў, так і несістэмных лібералаў. І зараз усе сходзяцца на тым, што будзе вельмі моцная прасадка. Пра гэта кажуць і праўладныя эканамісты. І зараз ідзе гаворка пра тое, як гэтую пасадку зрабіць мяккай. То бок ужо не разважаюць, ці будзе пасадка, ці не будзе, яна будзе, але як зрабіць яе такой мяккай. І гэта звычайна даб'ецца і на Беларусі. То бок калі ў Расіі менш грошаў, то экспарту з Беларусі будзе менш. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што госцем жывога эфіру Еўрарадыё стаў эканаміст, кіраўнік праекту «Кошт урада» Уладзімір Кавалкін. У нас праз 2 гадзіны, не, дакладней, праз гадзіну будзе Аліса Рыжыченка, эканамістка, а затым прадстаўнік Белпол Уладзімір Жыгар. А літаральна праз 12 хвілін таксама нагадаю, што трэба спраўдзіць, дарэчы, дзе, магчыма, на Белсаце альбо на YouTube-канале Светланы Ціханаўскай пачнецца віленская прэс-канферэнцыя з беларускімі палітзняволенымі, якія учора апынуліся на волі, дзякуючы перамовам ЗША і Беларусі. Ну і апынуліся на волі, насамрэч, за мяжой былі дэпартаваныя. Всем дзякуй, всем да пабачэння. Усяго найлепшага.